Вітаю! Гэта палітыка з Юрыем Дракахрустам. Тэма сённяшняй праграмы «Калі пратэсты перамагаюць». Мая госця – прафесарка універсітэту Паўднёвай Фларыды, даследчыца аўтарытарызмаў Тацяна Кулакевіч. Тацяна, прывітанне, вітаю вас у нашай студыі. Прывітанне. Мне вельмі прыемна тут быць, асабліва асабіста, не онлайн, а вось магу да вас дакрануцца нават. Тацяна, вось пытанне, чаму пратэсты в адных краінах перамагаюць, у другіх краінах праігрываюць, зазнаюць паразу. Вы у шэрагу сваіх даследаванняў параўноўвалі досвед беларускіх пратэстаў, самых яскравых, 20-го году, з досведам розных іншых, прынамсі, у Балівіі ў 19-м годзе і са славутай польскай салідарнасцю. Вось вы у гэтых даследаваннях аперуеце тэрмінам «чорны рыцарь». Што это азначае і ўвогуле на што ён уплывае, чорны рыцарь? Дякую за пытанне, вельмі добрае пытанне. Так, я даследую аўтарытарызмы і пратэсты, і не кожны пратэст перамагае, таму што калі шмат людзей выходзіць на вуліцу, гэтага не заўсёды дастаткова. І нават калі мы паглядзім на больш недаўнія пратэсты ў Іране, там выйшла больш за 5 мільёнаў людзей і 33 тысячы загінулых забіла дзяржава. Я гэта да таго, што вельмі вялікую ролю адыгрывае, ці вось гэтыя масавыя дэманстрацыі могуць паўплываць на раскол рэжыму і зрабіць так, што войскі, сілавікі пачынаюць дэзерціраваць і больш не станавіцца лаяльнымі рэжыму. Калі гэта атрымоўваецца, тады нават не супермасавыя пратэсты будуць паспяховыя. А калі гэта не адбываецца, як вось у Іране і той самай у Беларусі, тады маем, што маем. Но чорны рыцарь, я так разумею, это не моц сістэмы, не моц сілавікоў, а это вонкавы гулец. Так, зараз пра чорнага рыцаря. Чорны рыцар вельмі цікавы такі тэрмін у паліталогіі. Ён не белы, а чорны, значит, дрэнны. І гэта знешні актор, які дапамагае аўтарытарнаму рэжыму утрымаць уладу. Як ён это робіць? Ён дасылае сігналы падтрымкі, можа даваць грошы і зніжае рызыку таго, што сілавікі дэзерціруюць рэжыму. І вось менавіта ў сітуацыі з Беларусю гэта была Расія. Яна зыграла вельмі вялікую ролю. У Беларусі, калі мы можам паглядзець па лічбах, было такое акно мажлівасцяў 2 тыдні, калі Лукашенка не ведаў, што рабіць. І менавіта ў той момант, калі чорны рыцар, Расія ў нашым выпадку паабяцала падтрымку рэжыму, все стала і рэжыму, і сілавікам зразумела, і яны пачалі згортваць гэтыя пратэсты. А, дарэчы, вот когда вы аналізуеце польскі досвед солідарнасці, 1989 год, там, скажем, Злучаныя Штаты былі нейкім фактарам важным, Захад. І наколькі важным была Москва, тое, што Москва, это была Горбачёўская Москва, которая сказала, што мы не будзем давіць вас танкамі. Вось гэта было вельмі важным фактарам у польскай салідарнасці. Злучаныя Штаты не бачаць Беларусь вялікім гульцом. З канца или з 1970-х гадоў у міжнародных адносінах мы размаўляем пра трохкутнік. Гэта Злучаныя Штаты, спачатку быў Савецкі Саюз, а потым разваліўся, стала Расія і Кітай. Беларусь, яна проста знаходзіцца побач з Расіяй, і для Беларусі знешнім акторам можа быць толькі Расія, таму што яна атамная дзяржава і яна блізка. І вось гэты чорны рыцар, ён павінен быць рэгіянальным гульцом. Не тое, што знаходзіцца далёка, а тое, што
тое, чаго ты не можаш пазбегнуць, тому што мы не можам взять Беларусі, перасунуць яе ў іншую кропку планеты. І вось што маем, зноў жа, маем гэтага чорнага рыцаря. І таму у нашай сітуацыі, калі мы размаўляем пра аўтарытарызмы і пра пратэсты, вельмі важна тое, што адбываецца ўнутры краіны, і тое, што за межамі, але блізка за межамі, недалёка. Ну і, дарэчы, ведаеце, скосна, вот я бачыў апошняе інтэрв'ю Бабарыкі, калі ён распавядае пра 20-й год, і, ну, он, можа, не зусім прямо так казаў, але сутнасць таго, што вот эта его прарасійская риторика, которая была в 20-м годзе, это для таго, каб, ну, грубо кажучы, адвесці вочы Расіі, каб хотя бы нейтралізаваць Расію, тому што у него было адчуванне, што калі Расія будзе гуляць так, як яна гуляе звычайна, калі яна встане на бок Лукашэнкі, все праіграна. Давайте паглядзім, як на часавы расклад. Калі Бабарыку пасадзілі, яшчэ не было галасавання. І калі ён пачынаў сваю палітычную ту кар'еру, яшчэ не было ясна до конца, наколькі масавыя будуць пратэсты. Тады людзі толькі пачыналі разумець, што это не толькі вось я, а ёсць мы зараз. У разуменні таго, што памяншаецца гэты ўзровень страха, і можа будзе гэта акно мажлівасцей, дзе можа будзе нешта масавае, і можна будзе выйсці, што я магу не баяцца зараз, потому што нас будзе шмат. І ў гэты момант яшчэ людзі над гэтым працавалі. Яны не то, што працавалі, яны вось выходзілі на вуліцу, бачылі, што людзі падпісваюцца за некаторых кандыдатаў. Яны бачылі чэргі. Яны бачылі вось гэты краўдфандынг, які пачаў развівацца пасля таго, як Лукашенко пачаў ігнараваць ковід. І ў гэты час было яшчэ, я б сказала, ранавата прызнаваць Расію, як нешта размаўляць з імі, Ну, я думаю, што у Бабарыкі-то былі планы далёкія і даўно. Я думаю, што он будаваў сваю ідэалогію сваёй кампаніі не ў той дзень, калі ён пачаў удзельнічаць. Ён будаваў загадзя. Я мяркую. Я разумею. Я хочу прыцягнуць увагу на той момант, што калі пачаліся вось гэты масавыя рэпрэсіі, якія былі вось пасля таго, як вось у першы дзень выйшла 1000 людзей, а пасля было вот гэта брутальная вот эта вот расправа, пасля якой пачаліся масавыя пратэсты, якія прадаўжаліся 2 тыдні, і гэта ёсць задакументавана. Тады Лукашенко разгубіўся. Тады рэпрэсій не было у тыя 2 тыдні, калі вось былі, а потым выходзілі людзі, і тады рэпрэсій не было. І вось у гэты момант, вот это акно, яно было вельмі кароткае. Яно адчынілася, ён не ведаў, што рабіць, і яно зачынілася пасля вот этих 2 тыдняў, калі Расія зрэагавала. А вось у гэтыя 2 тыдні можна было нешта рабіць. Яно магло быць і мірна, і не мірна, гвалтоўна і не гвалтоўна. Але ўжо пасля вось этих 2 тыдняў можна было, хочаш размаўляй, хочаш з кім хочаш, з тым размаўляй, ужо было позна. Нават пасля гэтага шмат людзей хадзіла, але гэта ўжо было запозна. А вот яшчэ одна тэза з вашых працаў, ну, яе выказвалі не только вы, прынамсі, вот Артём Шрайбман выказваў, што вот этот зверскі, абсалютна дэманстратыўны гвалт першых дзён пасля 9-го, там яшчэ некалькі дзён, калі там весь Менск чуў, як крыкі з Акрэсціна это разлеталось по тэлеграму. І вы, і Артём, многія іншыя, это памылка. Гавораць, это памылка, таму што это быў значны чыннік масавасці пратэстаў. Людзі былі абураны, і людзі выйшлі на вуліцы. Магчыма, калі б не было такога, як не было, напрыклад, в 10-6 годах такога зверства дэманстратыўнага, магчыма, нічога і не было. Это одна версія.
А другая версия, ведаеце, такая в макіавеліўскім стылі, што калі б Лукашенко не ўжываў такі гвалт, а как бы напал был высокі, то людзі бы ўсведамлялі тое, пра што вы сказалі раней, бяспечна. І, магчыма, тада было бы яшчэ больш масава. І, магчыма, тада бы менты, так сказаць, паліцыя бросала дубинки и щиты. А так, Лукашенко, это видовочно, вот я лечу, это было не эмоциональный всплеск, это был холодный разлик. Магчыма, неправильный, но это был холодный разлик. Он свядома уживаў зверства. Так вот зараз, по прошествии уже амаль 6 гадоў, это была помылка? Я лічу, што была памылка. І было не адна была памылка. У Лукашенка было як мінімум 3 памылкі. У яго была першая памылка, я вам раскажу, ось, як я гэта бачу. Першая памылка была, калі ён парушыў сацыяльны кантракт, калі ён не прызнаў, што існуе ковід, і кінуў людзей займацца самімі сабой, сказаў, ідзіце, паездзіце на трактары, схадзіце ў лазню, выпейце 100 грам водкі, і ці вы бачыце гэты вірус, я не, значыць, ён не існуе. А гэта было, а да гэтага існаваў сацыяльны кантракт, што ён забяспечвае стабільнасць, бяспеку, а людзі сябе паводзяць больш-менш лаяльна яму. Я не кажу, што ўсе, таму што мы заўсёды мелі пратэсты. Мы мелі, і гэтыя пратэсты былі рэпрэсаваныя. Да 2020, канешне ж. Але ось у гэты момант людзі зразумелі, што нешта ідзе не так, пачалі задаваць пытанні і глядзець, што адбываецца навокал, і пачалі бачыць такіх самых людзей, як яны, і ось гэта таму, што я не адзін, і ў мяне ўзровень гэтага страха паніжаецца, і тады думаеш, а можа, я не адзін такі незадаволены, і пойдуць шмат людзей. І адчыняецца такая ось натхненне, нейкая надзея на тое, што нас шмат, і мы зможам выйсці разам. І вось гэта была першая памылка. Другая памылка была тым, што ён любіць лічбу 80. Як мінімум 80. Усе яго выбары былі 80+. Адні былі 79, а ўсе астатнія былі 80+ адсоткаў галасоў ён сабе забіраў. І ў гэты раз ён таксама напісаў 80+, а мог напісаць 60. Калі было б 10-60, то не было б такога таксама, як это можа быць 80, калі я бачыў, што людзі з белымі бранзалеткамі стаялі побач са мной, 80 гэта зашмат. Вось гэта было таксама другая памылка, што людзі, мала што ён не за мной не глядзіць, так? Мяне не забяспечвае, не дае мне нейкія там бяспеку не арганізоўвае, якую ён абяцаў. А тут яшчэ і намаляваў 80. Гэта другая памылка, што яны ўсё ж такі я яшчэ іду туды. А третья была вось пра тое, што вы пачынаеце размаўляць, гэта тое, што біў, так? Замоцна ці не замоцна. Тут такая ситуация. Мы можем параўнаць вось гэты 2020, 9 жніўня з 2010 годом. Мы не параўнаем з 2015, потому что там не было амаль пратэстаў. З 2010 годом. Там выйшла, калі я не памыляюся, нешта там 20-30 тысяч людзей. 9 жніўня 2020 выйшла лічбаў няма дакладных, я вось шукала, можа нехта знойдзе з нашых гледачоў, гэта добра будзе, але там пішуць тысячы, не десяткі тысяч, а тысячы. Выйшло менш людзей. Настолькі біць, ён біў у 2010 годзе. Лукашенко вядомы сваім вось гэтым прэвентыўным аўтарытарызмам, тое, што ён загадзя гатовіцца, плаціць сілавікам, яны б'юць людзей. Гэта ўсё было чакана, але не настолькі, як ён перагнуў палку гэтым разам. Калі б ён не перагнуў, ён біў бы. Але не настолькі, то такіх настолькі масавых пратэстаў магло не быць. Тут у гэтым выпадку. Таму у кароткатэрміновай
сітуацыі, часе, ён зрабіў памылку, таму што яны разрасліся, і я А згодна ў доўгатэрміновым можа быць і не. А ў доўгатэрміновым я так лічу, што не, таму што калі ён вось ужыў гэтыя рэпрэсіі настолькі такія брутальныя, ён іх працягваў ужываць, і гэтым ён зараз забяспечвае сабе сваю ўладу, таму што яны пачаліся тады, яны і зараз настолькі такія моцныя, як і былі. А вот это вельмі важнае такое паліталагічнае пытанне, якое многія абмяркоўваюць. Ну, ужо вал рэпрэсіяў працягваецца амаль 6 гадоў. І хаця адбываюцца перамовы са Злучанымі Штатамі, вызваляюць палітвязняў, но тым не менш каток каціцца, і вот літаральна на навіны последніх дзён. Еўрапейскі гуманітарны універсітэт абвешчаны экстрэмісцкім фармаваннем, справа архітэктараў 50 чалавек пахапалі, справа выдаўцоў. Ну, вот кожны дзень открываешь стужку. Что это такое? Это такая затягнувшаяся, запозненная реакция. Справа в том, что и после 6-го, и после 10-го года так само была реакция. Но она довольно хутко, ну, где-то за 3, может за 5 годов она уже сходила на ничто. В 15-м году уже вызволяли всех политвязней, скажем. То есть это запозненная реакция, которая раней ці пазней скончыцца, ці это, як некаторыя кажуць, ну это, можа, гучнае слово, можа, оно не зусім падыходзіць. Тоталитаризм – это новая якость этой системы, которая уже будзе, прынамсі, па задуме архітэктараў, можа быць, і праз 10 гадоў, і праз 15 гадоў. Вот. Зараз эта система будет такая до той поры, пакуль не развалится. Я лічу, што гэта новая якасць, таму што ён можа зараз ужо гэта не рабіць, а яно прадаўжаецца. Але я б не ўжывала гучнае слово тоталітарызм, мы яшчэ не там, гэта самая экстрэмальная форма. Мы ўсё яшчэ размаўляем пра аўтарытарызм, але іх існуе розных тыпы аўтарытарызму. Наш у Беларусі можна назваць персаналісцкім, ці нават мы яго ў сваім даследаванні называем султанісцкім, таму што ён завязаны толькі на Лукашэнку і яго... Катя, я вас перапыню. Справа в тым, што тут, ведаеце, вот па часе не зусім як бы цяжка знайсці аналогіі. Справа в тым, што тое, што мы ведаем класічны тоталітарызм, это як прыйшлі да ўлады, так і як бы всталі як цягнік на рэйкі і пёрлі да канца. Так дзейнічалі бальшавікі, так дзейнічалі нацыі. Яны тэрор пачыналі ад самага першага дня. Вот як толькі прыйшлі да ўлады, яны пачыналі его адразу. У Беларусі, ну так, до 20-го года жыццё было не мёдам. Але, ну, слухайце, былі палітычныя партыі, былі грамадскія арганізацыі. У 18-м годзе паў легальна святкавалі стагоддзя БНР. То есть сказать, что до 20-го года была темра тоталитаризму, ну это неправда, это не так. И вот как-то не пригадываются, ведаете, историчные прыклады, как некая аўтарытарная система жила, и раптом вот как провалилась в зусім іншую якость. Но у меня только, ведаете, историчные с истории, например, вот соседней России, правление Ивана Жахливого. Первую частку его правления он был довольно либеральным царем. А потом пачаўся тэрор. И тэрор працягваўся до его смерти. Ну, это вельмі давно. А вот як бы что-то больше близкое, вот такое, жила система 25 годов. И раптом провал. Такое вот, где было такое? Я не думаю, што это вось як правал, яно вось як мы пачалі размаўляць. Ён ужыў
такія жорсткія рэпрэсіі ў 2020 і прадаўжаў іх, каб утрымаць уладу, і зараз ён спрабуе яе навязаць і утрымлівае яе вось гэтым манерам. Яна вось, як пачалася ў 2020, вось яна і прадаўжаецца, вось гэты моцны, самы моцны тэрор, ён падавіў пратэсты, а тэрор працягваецца. Але ўсё роўна гэта не таталітарызм, таму што ў таталітарызме павінна быць ідэалогія. І ўсе арганізацыі, канструкцыі, палітычная мабілізацыя павінны працаваць на фармаванне новага чалавека. У нас гэтага няма. І таму я кажу, у нас яна новая якасць, канешне, яна новая якасць, яна пасля 2020 зараз яна новая, але яна ўсё ж такі персаналісткая, і персаналісткія рэжымы, это ўсё роўно аўтарытарызм, але ён персаналісткі аўтарытарызм, таму што аўтарытарызм можа быць ваенны таксама, партыйны. І кожныя вось гэтых розных назваў аўтарытарызма, так, яны па-рознаму развальваюцца. Вось, напрыклад, ваенныя, яны больш дамаўляюцца, калі прыходзіць момант. Партыйныя, яны так як бы павольней, таму што яны ў сістэме, бо это партыі. Персаналісткі, як у беларускім варыянце, ён будзе трымаць сваю ўладу вось як тым манерам, якім ён гэта зараз робіць, пакуль нейкі шок не адбудзецца, і ён гэта будзе рабіць да канца. Таму, на жаль, кароткатэрміновыя навіны для Беларусі не вельмі радужныя. Але персаналісцкія рэжымы, они вельмі ўразлівыя, самыя ўразлівыя ад сыходу першай асобы. Вот тогда он может рассыпаться, и я думаю, есть прыклады, когда они рассыпались вщент просто. Так, але ў нашым выпадку, у беларускім выпадку, зноў жа трэба вяртацца да чорнага рыцаря. І таму у нас атрымліваецца две апоры рэжыма, ёсць две апоры. Яна адна ўнутраная, сілавікі, персаналісткая ўлада, якая моцная, якую ён не адпускае, як взяўся, так і трымае яе, будзе трымаць, пакуль вось гэты канкрэтны шок не адбудзецца, які можа быць у нейкі момант. Это не значыць, што это будзе доўга-доўга, яно можа адбыцца заўтра. Але ёсць яшчэ чорны рыцар, і гэты чорны рыцар павінен таксама знікнуць. Две апоры павінны расшатацца, а чорны рыцар, што можа здарыцца? Параза Расіі ў вайне ў краіне, а гэта не адбываецца. Это, ведаеце, калі ўжо прыгадваць розныя такія смешныя жывёльныя метафоры, так тут можа падыходзіць таксама, она зараз даволі папулярная, шэры бегемот. Это вырашальны фактор, які як бы все робяць выгляд, што его нема, а ён ёсць. И в этом сенсе, вы маете рацию. Россия, куды она денется. Вот еще цікавый сюжет. Я кажу, что вот одна из ваших працаў, это параўнанне боливийской, скажем так, революции, боливийских протестов в 19 годзе напярэдадні беларускіх вельмі падобны, таксама шматгадовы лідар, даволі аўтарытарны, таксама выбары, таксама сумневы ў выніках выбараў. И вот вы пишете в работе: оппозиция не мела палітычнага и экономичного бачення будучыні. То есть, паводле ваших словаў, там не Д'Антоны и не Ленины были, такие сярэдняй рукі правадыры, як і в Беларусі. Вось. Але вот чаму тамтэйшыя не Д'Антоны и не Ленины перамаглі, а в Беларусі вельмі шмат, вы ведаеце, якой бы план? Ці быў план, ці былі лідары, а можа, это ввогуле не мае значэння. Вот Балівіі не было такіх ужо, так сказаць. Гэта я вельмі рада, што вы прыцягваеце ўвагу вось менавіта на такія моманты. Так, і ў параўнанні гэта вельмі добра бачна. Так, у Балівіі не было эканамічнага і палітычнага плана. Быў толькі план паказаць Маралеса аўтакратам, больш нічога. І гэта сведчыць аб тым, што план пажаданы, вось гэта пажадана, але гэта ў момант крызіса пажадана. Гэта невызначальны фактар для таго, каб пратэсты перамаглі. Але в Беларусі, план патрэбен... в Беларусі ж казалось, што в этом-то і фішка была,
что в 2020 году, давайте мы не будем казать ни про Европу, ни про Россию, ни про экономику. Вот пришлуку. И это была самая великая, огульная база. Это объединало многих. Так это то же самое, что и в Боливии. Так. Але сэнс у тым, што пратэсты яны маюць розныя ступені. І вось мы дашлі да ступені, калі людзі выйшлі масава і ўбачылі адзін аднаго і зразумелі, што яны не адны, але наступны крок мы не зрабілі ў Беларусі. У Балівіі зрабілі, і ў Польшы зрабілі, а ў Беларусі не зрабілі. І гэта бюракратызацыя. А і ў Беларусі вот эти кошты бюракратызацыі былі завышаны з самага пачатку, было немажліва гэта зрабіць. Што я маю на ўвазе? Калі мы размаўляем пра гэтую ступень, калі масавыя пратэсты адбываюцца, так, масавыя пратэсты ў гэты час адбываюцца на эмоцыях і на падставе таго, што ёсць сімвалічныя лідары, і проста людзі выходзяць. Але наступны крок – гэта тое, што пратэсты павінны базавацца таксама на арганізацыях, на вось гэтых камітэтах розных, на структурах, и не залежать от вот этих эмоций и массовых выходов. То есть вот это слово бюрократизация, оно звычайно успрымаецца кепска. Вот. Але я так разумею, что калі вы кажете о бюрократизации протеста, это стварэнне вот этой сетки. Вы там приводите цитату нейкага польскага дзеяча солидарности, который в свой час сказал, что мы повинны не разбурать партийные комитеты, мы повинны стварать свои. Так, тому что повинны гулять не только, обопираться все повинно не только на эмоции и на символику, але на конкретные вот гэтыя слупы, як арганізацыі, якія вось эти канкрэтныя вось структуры, якія ў Беларусі не мелі шансаў, таму што вось калі у Польшчы салідарнасць змагла зарганізавацца, они паспелі і пайшлі у underground, так? Але ўжо ў той час яны зарганізаваліся і яны выдавалі ўлёткі, яны мелі гэтыя всякія там аргкамітэты, якія існавалі нават пад рэпрэсіямі ўнутры краіны. У Беларусі усе лідары павінны былі выехаць, і вось Координацыйная рада, офіс Светланы Ціхановскай, вось гэта все бюрократызацыя, яна патрэбная, нават калі людзі кажуць, вось Координацыйная рада, гэта нічога не значыць. Яна нічога не значыць зараз, але яна можа спатрэбіцца. Яна нічога не значыць зараз, і яна нічога не значыць таму, што яна за мяжой. Але мець яе патрэбна, таму што гэта тая самая бюрократызацыя, якая з'яўляецца наступным крокам. На жаль, яна існуе за межамі Беларусі. Гэта нам не гуляе, нам гэта не добра. Трэба, каб гэта было ўнутры краіны, але што маем, і добра, што тое, што маем. А вот на ваш погляд, тое, што не маем, тое, што не маем тое, што, скажем, мела солидарнасць, это таму, што рэпрэсіі? Или тому, что мы такие. Ну, ведаете, тут есть разные оценки, понятно, но, например, партизанский рух в Другой Сусветной войне, ну вот объективно в Беларуси, так сказать, без там пропаганды, без риторики, он был вельми массовый, вельми массовый. Так был так само «Черный рыцарь», так само он был у значной ступени, скажем так, контроляваны, организованы з Москвы. Вось. Но, як той казаў, можна коня подвесці да вады, нельга прыносіць его піць. Вот. Людзі вельмі рызыкавалі, удзельнічаючы в этом партызанскім руху. І тада людзі маглі быць арганізаваны, они былі арганізаваныя, они вельмі рызыкавалі. А цяпер, ну, маем, што маем. Маем, што маем, так. Але сэнс у тым, што... Чаму? Таму, што у нашым выпадку, як я кажу, вось гэты ўзровень страха, калі ён падае, вось гэта калі ёсць мажлівасць нешта змяніць. Гэтае акно мажлівасці, яно адчыняецца і вельмі хутка захлопваецца. І
у нас, нават калі гэта акно захлопнулася, яно існавала 2 тыдні. Вось калі і Лукашенко не рэпрэсаваў і думаў, што рабіць, кантактаваўся з Масквой, і вось гэты момант можна было паспрабаваць. Але пасля вось гэтых 2 тыдняў яшчэ доўга людзі хадзілі. Таму гэта не пра нас. Людзі тут спрабавалі, можа, там шмат людзей не ведалі, не былі свядомыя, але яны, это не значыць, што яны перасталі. Яны хадзілі доўга. Шмат людзей села ў турму, калі ўжо не было гэтай мажлівасці. Тое самае, як тыя партызаны, толькі яны не хаваліся, а хадзілі у нейкай надзеі, што нешта зменіцца, калі ўжо не было ніякага шанса на той момант. Таму людзі рабілі тое, што маглі, але сэнс у тым, што каб планаваць, калі плануюцца вось гэтыя пратэсты, людзі не павінны і з ілюзіямі падыходзіць да таго, што шмат людзей выйдзе і нешта зменіцца. Ну, так таксама бывае. Але гэта толькі бывае ў тым выпадку, калі адбываецца гэтыя масавыя пратэсты ўплываюць на раскол рэжыму, як гэта адбылося ў Балівіі, а гэта адбылося таму, што там паліцыя пачала дезертировать. Спачатку, потым войска пачало дезертировать. І вот тое, што вы напісалі там, што быў пэўны момант, калі ўжо Мараліс быў гатовы пайсці на перавыбары, на як бы сумленныя выбары, але як только кіраўнік войска сказал, мы не доверяем президенту, вот это был его конец. А у нас таксама яшчэ людзі, можа, ведаюць, можа, не ведаюць. У нас же таксама, ведаюць же шмат хто ведае, што у нас таксама былі вось дэфекцыі, вот эти дезертирства, сыходзілі сілавікі з рэжыма. Вельмі мала, але гэта адбывалася вось на працягу гэтых 2 тыдняў, пра якія я кажу. Яны сыходзілі мала. Чаму? Таму што яны гублялі сваю вось эту упэўненасць у тым, што рэжым зможа ўтрымаць уладу. Яны, вось таму што вось калі мы размаўляем пра сілавікоў, яны у іх унутры адбываецца таксама ўспрыманне, што будзе, што мне рабіць, як я буду далей. І калі яны не ўпэўнены ў рэжыме, яны пачынаюць сыходзіць. А калі яны незадаволеныя, напрыклад, яны пачынаюць сыходзіць. Вось у беларускім выпадку гэта было, калі была такая вось сумнеў, ці рэжым выстаіць. Тады некаторыя людзі сышлі. Ну і прычым некаторыя, і ведаеце, адпаведна, ранг. Я вот запомніў выступ, здаецца, у верасні 2020 году Івана Тэрталя, кіраўніка КДБ. Он паехаў на Гродны Азот, і он цікавую рэч сказаў работягам. Кажа, а вот з сур'ёзных людзей рэжыму хто перайшоў на той бок? Только Латушка. Да і той як бы. Ну, былы міністр. Так. І все. А вот мы, люди в погонах, моего ранга, ну, по тексте, ніхто. А там, я кажу, в Балівіі, кіраўнік арміі, я так разумею, галоўнакамандуючы ці міністр, і все, крест, крыж на Маралісе. Гэта. Так, а чаму в Беларусі, вот, на ваш погляд, чаму они все ж таки оказались верными, а асабліва старшыя афіцэры? Таму што ў Балівіі было незадаволенасць, былі непагадненні, некае непаразуменні паміж паліцыяй і войскам, і паліцыя пачала сыходзіць першымі, і войска далучылася пасля іх. Яны былі не тое, што былі не ўпэўненыя ва ўладзе, яны былі не ўпэўненыя ва ўладзе і яшчэ незадаволеныя. А ў Беларусі гэта неўпэўненасць была вельмі слабая, яна была вельмі кароткі час, і яны ўсе задаволеныя, таму што Лукашенко гэтым займаецца, дае ім кватэры, плаціць ім заробкі, яны задаволеныя. Яны могуць сысці толькі, калі яны не ўпэўнены ў сваім месцы. І гэта было нейкі маленькі момант, вельмі кароткі час гэтага быў. Сэнс у тым, што, гледзячы на вось гэты момант, можна ўбачыць, што вось
менавіта на гэта трэба ставіць, каб калі б нешта планаваць, калі нешта там рэальна дабівацца, гэта тое, што ж можна такога зрабіць, што магло бы прывесці да раскола. Таму што проста вывесці людзей на вуліцы плюс-мінус 10 тысяч ці там 100 тысяч, гэта не вырашае. Гэтая масавасць, яна можа быць, і людзей можа быць менш, але калі ўлада раскалваецца, ён будзе паспяховым. А калі будзе людзей больш, а ўлада моцная, то нічога не будзе. А вот наконт механізму этой моцы, я разумею, што это можа такой даволі ўжо глыбіні псіхалогіі. А наколькі, на ваш погляд, вот скажем, в параўнанні з той же Балівіяй, воля першай асобы, вот такая банальная рэч. Магчыма, у Беларусі яны, так сказаць, падпарадковваліся, выконвалі загад, акрамя ўсяго іншага, таму што адчувалі, што воля ёсць. Не ведаю, ці была яна ў Маралеса ў 19 годзе. Воля... Я гляжу на сілавікоў, яны проста такія ж самыя людзі, як і мы. Ім трэба карміць сваю сям'ю, і яны трымаюцца свайго месца. Шмат людзей... Ведаеце, і людзі, яны стайныя жывотныя, стайныя жывёлы. А стайныя жывёлы падпарадковваюцца важаку, калі ён ёсць. І падпарадковваюцца загаду, як вы кажаце, гэта ж ўсё ж такі вайсковыя, але вось у кожнага чалавека ў галаве ёсць разлік, што мне ў гэты момант выгодней зрабіць. Я буду гэта, мне ёсць сэнс падтрымліваць, ці гэты чалавек сыдзе з улады заўтра. Ён бегае з аўтаматам, у якім няма ніякіх патронаў, ён лятае на верталёце, ён не ведае, што рабіць. Ён не загадвае, не дае загад біць людзей. Вось у гэтыя 2 тыгодні, калі мы размаўлялі, калі мы бачылі, што людзі, што вось гэтыя сілавікі некаторыя сыходзілі. Яны сядзяць і глядзяць, загада няма, незразумела, ён не ведае, што ён будзе рабіць. Мы не ўпэўнены ў сабе. Калі это так, то павінны былі ўсе збегчы, калі следаваць вашай логікай. А збеглі немногія. Коротка, было вельмі мала часу, і былі задаволены сваімі пазіцыямі. Можа, яны чакалі, што будзе, як будзе далей развівацца. Я думаю, што калі б гэта зацягнулася, яны бы пачалі бы сыходзіць. Але гэта спекуляцыі, конечно. Зацягнулася што? Зацягнулася в окно. Оно как бы зацягнулася, это працэс зацягнуўся до конца зімы. Не, я маю на увазе, калі бы Расія замедліла са сваімі упэўненасцямі того, што мы вам дадзім армію, каб падавіць пратэсты, не перажывай, заканчвай з гэтым всем збродам, я цябе падтрымаю. Ты мне будзеш, як кажется, вінен дапамагчы ва ўкраіне пазней, але сёння ты можаш спакойна з імі распраўляцца, і таму што я у цябе ёсць, дапамагу, і гэта дадала упэўненасці ў сабе і самому Лукашэнку, і ўсім сілавікам, якія былі навокал яго. Ясна, добра. Дзякуй вялікі, Тацяна. Шаноўныя гледачі, вы глядзелі палітыку з Юрыем Дракахрустам. Маёй госцяй была прафесарка універсітэту Паўднёвай Фларыды Тацяна Кулакевіч. Подписывайтеся на канал Свабода Прэміум, ставьте звоночек, каб не пропусціць ніводнае відэа, але толькі, калі гэта для вас бяспечна.